Гісторыю свайго самастойнага жыцця ветэранская арганізацыя Гомельшчына адлічвае з 14 сакавіка 87 года. Яе першым старшынёй стаў Рыгор Денісенко, герой Савецкага Саюза, удзельнік Вялікай айчыннай вайны і настаўнік Юрыя Гагарына. Сёння, на жаль, шмат каго з актывістаў ветэранскага руху в области ўжо няма з намі, але памяць пра іх захоўваюць паслядоўнікі. Так, дзень 30-гадовага юбілею ветэранскага руху Гомельшчына ў абласным цэнтры пачаўся каля вечнага агню. Тут актыў грамадскай арганізацыі «Маладое поколение» усклали до мемориала кветки и вянки. Сегодня, конечно, у нас большой праздник ветеранов. 30 лет ветеранской организации. У нас сегодня 1119 первичных ветеранских организаций и 27 организаций, в которые входят районные, гомельские, городские, у них 5 организаций и областная. Их активисты у гэты день сустрелись на урачистом сходе. У зале так само представники улады и інших громадских объединений. Подвести выники, захватить лепших и вызначить планы. Сирот новых напрямков работы, пошук и подтримка ветеранов, ураджанцев Гомельщины, которые после войны по воле лёсу опынулись далеко от родимы. Еще один накерунок – налаживание супрацовництва с ветеранскими организациями інших краин и умуцование миротворчих односинов. Я сердечно поздравляю, товарищи, я второй раз в Гомеле. С наступающим вашим праздником! Желаю каждому ветерану еще долгих лет жизни, отличной, хорошей работы, и чтобы мы дальше были плечом к плечу вместе. Матэрыяльная падтрымка, аздараўленне, дапамога ў побыце, арганізацыя вольнага часу і патрыятычнае выхаванне моладзі. І гэта толькі частка працы, якую вядзе арганізацыя ветэранаў. Сёння яна аб'ядноўвае ўсіх ветэранаў вайны, працы, узброеных сіл і праваахоўных органаў, якія пражываюць у рэгіёне. А гэта больш як 373 тысячы чалавек. Спасибо ім за ту работу, которую они делают, конечно, у меры своих сил. Чтобы они еще долго-долго приходили к нам, помогали, подсказывали, и чтобы мы, пока будет возможность, могли выполнять то записывание, что у нас в уставе и в законе Республики Беларусь по работе с ветеранами, с пожилым населением в общем. Ганна Ковалева, Игорь Марышченко, Телерадио, компания «Гомель».